Привітання, сябры. На ўсходзе існуюць розныя практыкі пазнання свайго ўнутранага свету. Адной з такіх з'яўляецца практыка маўчання, якая, напэўна, была б карысна не толькі ўсходнім жыхрам, але і ўсім на планеце, каб потым на кагосьці не казалі, навучыўся на пень брахаць. Навучыцца брахаць на пень – гэта ўласна беларускі фразеалагізм, які абазначае гаварыць недарэчнае, неразумнае. Вось вам прыклад. Скажы, чаго гэта зверасава цябе прынясло ў дварчаны? Выгналі. Бачу, што і ты ўжо навучыўся на пень брахаць. Выраз гэты ўжываецца і ў больш развітай нарошчанай форме. На пень брахаць, на калоду тукаць. Прыклад. Яна ж у нас толькі навучыцца. Навучыцца, на пень брахаць ды на калоду тукаць, досыць ужо навучылася. Ці вось такі прыклад. Шырэй думай, табе здаецца, што ў нас? Навучаюць на пень брахаць, на калоду тукаць? Узнік гэты фразеалагізм са свабоднага словазлучэння, звязанага з недарэчным сабачым брэхам, і іншы раз і на пень. А ты куды глядзеў, замахваецца бацька пухай на сабаку. На пень брэшыш, а на кароў не хочаш. Так што лепей памаўчаць ды нічога не сказаць, чым на пень брахаць. Усяго добрага, сябры, да сустрэчы.